Венна-парламентская ассамблея АБСЕ. Падсумоўваем вынікі двухдзённай працы. Першае. Цягам 8 месяцаў мы працавалі над тым, каб легітымізаваць дэлегацыю дэмакратычных сілаў у асамблеі. І вось вынік. З гэтай сесіі і надалей прадстаўнікі офіса Святланы Ціхановскай, кабінета, координацыйнай рады і палітычных партый будуць прымаць удзел у сесіях парламенцкай асамблеі АБСЕ. І гэта вельмі важна, каб тут гучаў голас дэмакратычнай Беларусі. З гэтым я ўсіх і віншую. Па-другое, запущены працэс стварэння групы за дэмакратычную Беларусь. На летняй сесіі ў Газе, я думаю, 30-35 дэлегацый накіруюць свайго прадстаўніка у дэпутацкую групу за дэмакратычную Беларусь. Мы атрымоўваем вельмі моцны інструмент, каб у павестцы асамблеі прысутнічала і беларускае пытанне, дзякуючы групе, дзякуючы дэлегацыі. Трэцяе, гэта івент, які быў праведзены намаганнямі офіса Святланы Ціхановскай і дэлегацыі Нарвегіі і Швецыі. Абмеркавалі шэраг пытанняў, уключаючы і палітвязняў, і пытанне санкцый, і пытанне ўмацавання інфраструктуры дэмакратычных сілаў. Гэта быў вельмі важны івент, поўная зала. Наступны пункт, 4, гэта выступ Святланы Ціхановскай падчас пленарнай сесіі. Яе выступ адбыўся, нягледзячы на кволы пратэст прызначаных Лукашэнкам дэпутатаў, якія падчас выступа не прысутнічалі ў зале, зато зал цёпла вітаў выступ Святланы Ціхановскай. І яшчэ адзін пункт, 5, гэта праца ў кулуарах. Гэта дзесяткі сустрэчаў з рознымі дэлегацыямі, з парламентарыямі, гэта кантакты, гэта магчымасць працы надалей. Так што вось такія вынікі працы двухдзённай у парламенцкай асамблеі АБСЕ. Віншую тых, хто інвеставаў у гэтую працу, і віншуем з тымі дасягненнямі, якія мы маем. Наперад, Беларусь!